І повод, калі можна зрабіць 2 стрыма 2 дні запар, таму што падзея вельмі не слабая і таго вартая. І на маім канале сёння буду не толькі я, а і малады палітолаг, які яшчэ вучыцца, пагэтаму папрасіў яго твар не паказваць, але магу сказаць, што ён скончыў мінулае навучанне з чырвоным дыпломам. Па паходжанню ён беларуска-украінскае мае паходжанне, і пагэтаму наш чалавек уже амаль год или крыху больш ён знаходзіцца ў Арменіі, пагэтаму таксама круціцца ва ўсіх туташніх рэаліях і па роду сваёй дзейнасці будучай ён нашмат больш сочыць за тым, што як в палітычным плане адбываецца в Арменіі. Пагэтаму асноўным чалавекам, які за кадрам будзе гаварыць, буду не я, а ён. А я буду яго даймаць пытаннямі, вы таксама даймайце яго в каментах пытаннямі, калі ласка. Ну і, як заўжды, парачка важных момантаў. Канал мой беларускамоўны, так што тут вы пачуеце в асноўным беларускую мову альбо яе якія-небудзь варыянты. Ну і кожны, хто зашоў на мой канал, ён згодны, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела Гаўмарджос. Итак, выборы в Армении. Якія вынікі на сённяшні дзень? Добрый дзень, шановныя сябры. Сёння каля 11 ранку Цэнтральная выбарчная камісія падрыхавала вынікі выбараў. Рыхтавала яна іх даволі доўга, што дзіўна. Звычайна в такіх маленькіх краінах гэта робіцца за некалькі гадзін, але ось сёння амаль ніхто, хто цікавіцца армянскім палітычным жыццём, ён не спав і чакав вынікі. І якія ж яны? Ну, давай, нарэшце. Нарэшце. По выніку першае месца заняла партія чыннага прэм'ер-міністра Мікола Пашыняна «Грамадзянская дамова». Гэта проеўрапейская партія, якая в Європі супрацує як з соціал-демократами, так і з лібералами і християнськими демократами. Яна атрымала каля 50% голосов і получила 64 мандата. А всего колькі мандатаў? А всего 105 мандатов. Ага. І далі я уже калі агучыў пра ўсе партыі, я трошки распавім про саму палітычную сістэму і пра распадзел мандатаў якраз. Калі ласка, это вельмі цікава. Другое место заняла партія «Моцная Арменія». Гэта пераважна правакансерватыўны і нацыяналістычны блок, який займає адкрита проросійську, промосковську орієнтацію. Їм керував олігарх Самвел Карапетян, який донедавна володів армянськими електросетями, тобто людина, яка, по суті справи, керувала усім світом в країні. Але після того, як він з точки зору армянської влади почав дзейнічаць у бок дзяржаўнага перавароту, ён быў заарэштованы, а его підприємство яно было нацыяналізована. Ось. І сам Самвел Карапетян, ён вядомы тем, што яшчэ на пачатку 90-х гадоў зрабіў величезний бізнес в расійскому горадзе Калуга. И от этого в армянский народ клича его Само Калужский. Саме тому, что он вельми повязанный с Москвой. И на этих выборах саме партия «Моцная Армения»
яна выступала як найбольш моцны, потужны элемент расійскага вплыву, і па выніку выбараў яна атрымала каля 23% ад загальнай колькасці выбарцаў. Близко чвэрці. Блізка чвэрці, саме так. Мгм. І яна атрымае, наколькі я ведаю, 29 мандатаў. Мгм. І астатняя партыя, яка прайшла в парламент, гэта нават не партія, а блок Арменія, які складаецца з прыхільнікаў прэзідэнта другого Арменії з нулевого по 8 год Роберта Качаряна і партії таксама армянскіх нацыяналістаў Дашнак Цуцюн. Стоп. А вот тут мне просто стало цікаво удакладніць. Значит, нацыяналісты ў двух блоках прысутнічаюць. А ў чым паміж імі розніца, калі ведаеш? Ну, нацыяналісты, яны прысутнічаюць не толькі в гэтых двух блоках. На выбарах брало участь 18 партій та блокаў, і можа нават палова з них гэта нацыяналістычныя партіі. І у чому разніца? Якраз таки блок Арменія гэта таксама быў прарасійскі блок, таксама кансервативный, правоконсервативный блок, який там выступает за так званые там традиційні цінності, за родину, за там батьківщину і ўсё в таком духе московской пропаганды. І ключовая розніца паміж партіяй моцная Арменія і блокам Арменія гэта ў тому, што блок моцная Арменія ён представляет сабой новую оппозицию. Гэта люди, якія не былі замараны в співпрацоўнічестве, в працы на старую владу, яка была знішчана аксамітавай рэвалюцыяй в 2018 годзе. А блок Арменія, які заняв третье место, набрав каля 9% і атрымав 12 мандатов, ён якраз представляет сабой силы старой оппозиции, яка была усунена от влады в 18 годзе падчас народной революции, падчас аксамітавай революции под кіраўніцтвам Ніколы Пашыняна. І зразумела, что старая оппозиция, яна вельмі моцна дыскрэдытована за ўсе гэти десятигоддзя іх панування. І таму те люди, які налаштованы крытычна до Пашыняна, яны, скоріш за все, галасавалі за новую оппозицию, за блок Карапетяна. А ось там усялякія пенсіянеры, деякія прыхільнікі того, что адбывалася в нулевые годы, яны галасавалі за блок Арменія. І таким чынам мы маем в парламенте на сучасны дзень три палітычныя сілы, две из них гэта прамасковскія сілы, і одна из них гэта праеўрапейская сіла, партія Грамадзянская дамова. І больш ніхто не прайшоў. І больш ніхто не прайшоў. То есть всего три силы? Так, і тут ёсць даволі цікавы момент, што да последнего не было вядома, ці прайдзе в парламент партія «Квітнеючая Арменія» под кіраўніцтвам таксама вядомага прамасковскага алігарха Гагіка Царукяна. І працягам гэтай ночы яна пастойна балансувала на межы 4%. Саме столько трэба, каб потрапіць в парламент. Ага, хвіліночку, переб'ю тебе, тому что цікавая штука. Глядзіць мяне вельмі, і прытым пастаянна сёння вельмі шмат народу, а падабайка одна, спадарства. Вам не падабаецца то, что мы робім? Или падабаецца, вот так вот, натисните и напишите, калі ласка, адкуль вы мяне глядзіце. І калі не складана, пашырце спасылку на гэты стрым таксама. О, дзякуй, падабайка адразу пашла, чтобы як мага больш людзей паглядзела, таму што каменты і падабайкі гэта прасоўваюць стрым. Ну, прабач, што перебіў, працягвай. І калі падрахувалі амаль всі выбарачныя дзялянкі, каля 2000 дзялянак, выявілася
что партия Гагика Цурукяна, партия «Квітнеючая Арменія», яна атрымала, а теперь слухайте уважно, 3,996%. Тобто до потрапления в парламент, в национальные сборы Армении, партии олигарха Цурукяна не хватило 0,04%, а альбо каля 60 голосов. Тобто, калі б на гэти выборы пришло там яшчэ 70 прыхільнікаў гэтай партии, то яна бы потрапила в парламент. И усе гэти три партии, моцная Арменія, блок Арменія и квітнеючая Арменія, яны з точки зору чинной влады партии Громадянская дамова представляли собой адзіную партию, якую Пашинян клычаў трехголовой партией войны. Что это означает? Что эти силы яны были ориентованы на то, чтобы апелляции к армянскому национализму разбурить в армянском суспольстве реваншистские силы супраць Азербайджану та Туреччины. Ну, хутчэй не разбурыць, разагрэць, мабыць. Разогреть. И с падтрымкою Российской Федерации отвоевать Нагорный Карабах. Прабач, пераб'ю, ну мне просто вельмі цікава. Ты хочаш сказаць, што дагэтуль хтосьці спадзяецца, што Расія штосьці можа дапамагчы Арменіі? И логика армянской оппозиции, калі мы ее зробім максимально короткую, яна заключается в том, что мы с незалежной республики Армения перетворяемся в Ереванскую губернию, як это было падчас царату, але за гэта нам Москва в эту Ереванскую губернию допоможет повернуть арцахский павет. Вай. Дзесьці я ў іншай краіне штосьці вельмі падобнае ўжо чуў. Дарэчы, адвлекусь. Нас глядзяць з Грэцыі. Ну, я махаў рукой, з вами вітаўся. Пашынян, ён усіх схіліў. Ну, ён хутчэй перамог усіх. Так, ну, працягвай, цікава расказваеш, і людзі з задаваленнем, бачу, глядзяць. А падабаек мала, падабаечкі спадарства. І ось гэтаму якраз і заключаецца уся праблема армянскага нацыяналізму, што ён гістарычна з 90-х гадоў заўсёды арыентаваўся на Расію як за внешні чыннік, які дапаможа захісціць в лапках нацыянальныя інтарэсы Арменіі проти суседзяў. Пашынян, ён жорстка парваў з гэтай старай традыцыяй. Ён у своей программе выступал за мир, за установление добрососедских связей с Азербайджаном та Туреччиной, за подписание мирной домовы с Азербайджаном и за открытие кордона с Туреччиной. По моим дадзенным, уже в гэтому году, магчыма нават летом, гэты кордоны будут открыты для грамадзян третьих краін. І, напрыклад, калі вы там беларус ці украінец і мешкаеце в Армении, то уже гэтым, магчыма, скоріш за все в гэтым году вы сможете за 2 гадзіны доехать до турэцкага города Ихдыр. По наземной межы. По наземной межы, так. І ось якраз саме на гэтаму, на ідеі мира, на ідеі дыверсіфікацыі гаспадаркі, на ідеі співпрацоўніцтва з іншымі краінамі, а таксама з еўрапейскім звязам, і заключалася основная риторика Никола Пашиняна, яка привела его к перемоге. Теперь стоит немного сказать про распадзел мест в парламенте, потому что гэта вельмі важліва. В Армении... А удакладні, дарэчы, чтобы люди просто... Ну, люди ж не в курсе, чаму гэта важліва? Ось. В Армении існует в парламенте 3 большасці. Первая большасць – гэта 50 плюс 1%. Калі партия отрымлівает столько мест,
то ей гэтага дастатня, каб сфарміраваць уряд, каб Нікол Пашынян Аднаасобна. аднаасобна так, каб Нікол Пашынян знову мог стаць прэм'ер-міністрам. І гэтай меты грамадзянская дамова дасцігла. Другая большасць, яна называецца 3/5, яна вядзе да таго, што каб от гэты 3/5 парламента яны могуць прыймаць законы конституционного характера. Например, назначать на какие-то посады в державном аппарате разных посадовцев. Разных посадовцев. Так. И для этого было потребно 63 места. И Пашинян за своими 64 местами так само достиг этой меты. То есть они могут одноособно теперь партия Пашиняна робить, что хочет в парламенте, атрымоўваецца? Яшчэ не зовсім, але яны могуць зрабіць кадровую революцию в державном аппарате, калі захотят. И тут якраз трэба зрабіць увагу, что як бы партия квітнеючая Армения Царукяна, яна прайшла бы в парламент и забрала бы 5 мандатов, то Пашинян бы не достиг гэтай кваліфікацыйнай большасці. І трэба было бы з кемусь дамаўляцца, або просто працаваць надалей з паточным дзяржаўным апаратам. Але завдзякі гэтым 4000%, гэта нам кажа про то, што 4000%, про то, што вельмі то, што в краінах, якія выступаюць за дэмакратычны лад, вельмі важна хадзіць на выбары і адстаиваць сваю грамадзянскую пазіцыю. Ось. І ось завдяки гэтаму тут таксама партия Пашиняна достигла своей меты. Аднак больше куда было пытанняў, ці зможа партия Пашиняна атрымаць 2/3 мандата в парламенте, чтобы яна могла асабовна менять армянскую конституцию. Одноособно, да, менять. Гэта важно тому, что в паточной армянской конституции есть непрямые згадки претензий Армении на территории Нагорного Карабаха. И эти узгадки, яны есть галоўную перешкодою для подписания канчатковой мирной угоды паміж Арменией и Азербайджаном. Для того, чтобы зрабіць эти поправки в Конституцию, трэба было атрымаць 70 мандатов. Але, на жаль, прамасковскія партии, яны зможут, завдяки тому, что яны набрали суммарно более 1/3 мандатов, яны зможут блокировать любые измены в Конституции Армении. И для уряду Нікола Пашиняна, для партии «Громадянская дамова» залишается только один вариант – это переходить из парламента к широким народным массам и проводить референдум. Або о кардинальной реформе Конституции Третьей Республики, або о уже выраблять Конституцию новую и проголошивать Четвертую Армянскую Республику. Стоп. Это для кучи людей будет вельми цікава, тому що коли я перший раз гэта пачуў, я быў в шоке. А расскажи, як это Четвертая Республики? А что за первые 3 республики? Ну, первая 1917 год, это я разумею. А далей? Калі мы берем стереографию Армении, то яна вельмі схожая на французскую стереографию, где таксама есть распадзел на республики. И першая армянская республика гэта та республика, яка вынікла падчас российской революции 1917 года. Яна была прагалошана в основном под кіраўніцтвам партии Дашнак Цуцюн и праіснавала каля 3 годов. Потым падчас грамадзянскай войны Армения была советизирована большевистскими частями, и уже под кіраўніцтвам большевиков была проголошена другая республика Армения. И тут официально лічаць, что это ихняя форма
дзяржаўнасці, як я разумею, так? Так. І Прикольно. узгодам гэта рэспубліка вайшла в склад Закавказскай Савецкай Федератыўнай Сацыялістычнай Рэспублікі, якая узгодам вайшла ў склад Савецкага Саюза ў 22 годзе. Ось. І уже трэцяя рэспубліка, гэта тады, калі Арменія аднавіла сваю незалежнасць в 91 годзе, і якая існуе і до ныне. І зараз якраз партія «Грамадзянская дамова» яны прапануюць зрабіць наступны крок в розвитку армянскай дзяржаўнасці і прагаласіць чацвёртую рэспубліку. І з вынікам гэтых парламенцкіх выбараў, скоріш за ўсё, гэта давядзецца рабіць на рэферэндуме, і гэта азначае, што наступныя вялікія баталіі будуць саме на цьому рэферэндуме, дзе ясна рэч, што праеўрапейскія сілы дэмакратычныя, нацыянальна арыентованыя, яны будуць прапанаваць галасаваць так, а московская реакция, усякие националисты, консерваторы, реакционеры и прочие, и нават там прихильники промосковского коммунизму, яны будут... Ты сказануў. Ну, я про гэта скажу, если калі цікава. Конечно, цікава. Яны будут призывать голосовать против новой конституции, как будут казаць бздуры, что ось гэта ўсё будет сдача Азербайджану, что гэта будет здрада России и тому подобное. Ось гэта такая перспектива на будучню. Так а что реально? Что это за московский коммунизм? Ну, так ось. Я такого термина ще не чув. Ну, калі в Европе, в Европейском звязе большасць партый левого гатунку яны займаюць такія прогрессивные позиции, там, например, по пытаниям феминизма, по пытаниям ЛГБТ-спільноти, по пытаниям прогрессивного податкообложення, и выступают как такие силы, які стремятся рухаться максимально вперед у бок прогрессу, то в Армении коммунисты, так званые, яны навпаки на этих выборах призвали падтрымаць максимально правые промосковские партии, якія ну зовсім ніяк не вяжуцца з той камуністычнай рыторыкай, якая там была ў Маркса. І яны призвали падтрымаць олигарха Карапетяна, олигарха Царукяна і... Коммунисты? Ну, так. Бомба! Тобто гэта такая вось такой жарт постсавецкай прасторы, дзе так званыя левые, яны только в лапках, их можно так назвать. Тобто... Меня аж до слез насмешил, слухай, ты этим. Я про такое и не здогадывался. Але гэта падтрымка ад камуністаў в лапках, яна нікоім чынам не дапамагла ось гэтым прамасковскім сілам адержаць перамогу на гэтых выбарах чамусьці. Ну да. Дарэчы, все это, конечно, классно. А колькі агульная явка была на гэтых выбарах? Агульная явка на гэтых выбарах была стасовна іншых гадоў даволі высокая. Каля 59% избирателей яны пришли и проголосовали. Вышэй было только в 17 годзе яшчэ пры старой владзе. Але при старой владе, ясна рэч, были величезные фальсификации, подтасовки, тому в эту явку не вельмі верится. Гэта означает, что поточные выборы, яны, поскольку мали вельмі важливый вплыв на майбутнє, на будучню, паміж праеўрапейскім шляхам та прамасковскім, то гэта мабілізавала як прыхільнікаў чыннага ўраду, так, стоит вызнаць, і багатую явку прыхільнікаў апозіцыі. А як ты лічыш? Вось я выказаў сёння в інтэрв'ю на адным нашым рэсурсе такую думку, што захады России у плане гандлёвай войны вельмі шмат могло дадаць галасоў Пашыняну на этих выборах, тому что армяне не любят, калі на іх аказваюць ціск. І нават тыя, хто мог не хацець за яго галасаваць, прагаласавалі. Як табе такая думка? Ну, нам вядома, што Россия уже не в першы раз намагаецца шляхам эканамічнага ціску
добиться выгодных для себя вынікаў, але у кожны раз, калі яны выкарыстоўваюць гэту стратегію, як гэта было в Молдове, як гэта было в Украіне там нулевыя годы, як гэта было в Угоршчыне, яна фактычна не працуе і ідзе только на пользу прагрэсіўным сілам. Яна мобілізует электарат, які не хоче, щоб там его країну, там, наприклад, Арменію, ображала таким чином. І так, гэта фактично, ну, безглузді російські політтехнологи, яны только працюють на користь громадянської домові. Ну, я люблю в таких випадках говорити одну штуку. От Росія каже, що на яе там хтось нападе, там хтось. Самы галоўны вораг России – гэта іхнія расійскія ж падыходы да знешняй палітыкі. Больш, чым самі яны сабе шкоды ім ніхто не робіць. Ну, прабач, што перабіў, дарэчы, спадарства. Чаму так мала падабаечак? Глядзець же куча народу. Аддзяцьце чалавека. Калі хто прапусціў пачатак, я нагадаю, што у мяне сёння за спікера асноўнага хлопец беларуска-украінскага паходжання, які вучыцца на палітолага. Ну і так, як мой канал, ну, экстрэмісткі, ён свой твар паказваць пабаяўся. Адно псеўданім магу агучыць яго псеўданім Максім. Як што, задавайце таксама пытанні. Ну, працягнем. Вось ты казаў, что московский коммунизм, что российские подходы, наоборот, проблем доставили самой же России в том плане, что супраць яе блока стали голосовать. А як ты лічыш, чым гэта павернецца ў прынцыпе для армянскай дзяржавы далей тое, што перамог Пашынян далей на выбарах? Фактычна, Пашынян знаходзіцца ў улады, як я ўжо казаў, з 18-го года. І ось гэты гістарычны перыяд, ну, уже амаль 8 гадоў, ён, на мой погляд, вельмі нагадвае то, што было в Украіне падчас кіравання Віктора Ющенка, калі была палітика і вашым, і нашым. І ось гэта палітика на гэтых выбарах падчас гэтай кампаніі было прадэманстравана, што такая палітика саджэння на двух сельцах, яна надалей уже не можа стабільна працаваць. І трэба рабіць вырашальны выбар. І на гэтых выбарах, по суті справы, было два варианта. Або наша Украина Виктора Ющенко, армянский реэдишн, перетворится в Молдову Майи Санду, або в Саакартвело Бендзіна Іванішвілі. Блин, зноў Саакартвело. Ну, для мяне просто гэта, вы, хто глядзіць мяне, ведаеце, што для мяне это прям балючае пытанне. Моя другая родина, як я кажу, якая з шляху развіцця звернула в некую абсолютно дзікую, незразумелую реальнасць. Ну, і она, правда, не такая дзікая, як у Беларусі, на шчасце, але, ну, хто мог чакаць. Прабач, не мог тут я свою репліку не вставіць. Ну і, значыць, чаго свеціць далей Арменіі в такому выпадку? Ну, думаю, яна выбрала шлях. Яна абрала шлях да Молдовы і той палітики, яку праводзяць в Молдове Майя Санду, на еўрапеізацыю краіны, на ее демократизацию, на борьбу с правыми российскими впливами. І якраз таки, калі казаць пра Саакартвело, то было падчас выбараў багата параўнянь паміж Бендзіну Іванішвілі, грузінскім алігархам, які сёння ёсць дыктатарам Саакартвело, ну, так. і Самвелом Карапетянам, ось якраз новым лідерам армянскай апозіцыі. І сёння ўжо вядома, што прэм'ера Пашыняна павіншував з перамогою колишній президент Саакартвело Михаїл Саакашвілі, який в своєму листі відкрито порівняв Карапетяна та Іванішвілі.
і што Нечакана. павіншаваў, што Арменія не пайшла бензінаўскім шляхам. І калі мы падзівімся на рэакцыю взагалі сакартвельскіх калег, то там в апозіцыйному таборі ёсць дзейкая нават заздрасць, што яшчэ 10 гадоў таму Тбілісі був фарпостам фартэцыю Европы на паўднёвым Кавказе. А сёння гэта пачэсная должность, яна переехала в Еревань. Сёння саме тут проводився саміт Європейської політичної спільноти 11 мая. Так само проводився перший саміт Арменія-Європейський зв'яз. І, фактично, сёння саме Арменія гэта найбольш праеўрапейская прагрэсіўная краіна паўднёвага Кавказу, яка служыць такім маяком і для грузінскай апазіцыі дэмакратычнай, і нават для той часткі азербайджанскай апазіцыі, якая яшчэ не знішчана. Ось. І, тобто, фактычна, гэти выборы показали, что Армения захавала свой статус форпоста световой демреволюции на паўднёвым Кавказе. Выдатна. И, само собой, одно из важных пытаний для таких, как ты и я, а что для иммигрантов, менавіта палітэмігрантаў, не эканамічных, могуць вынікі цяперашніх выбораў показать, чым это может для нас обернуться. Лепш, горш, ніякіх змен. Калі мы прааналізуем суспольныя настроі, які панувалі в украінскай грамадзе Арменіі, в расійскай грамадзе Арменіі і в беларускай таксама, ясна рэч, грамадзе Арменіі, то людзі, яны вельмі баяліся, што калі на гэтых выборах пераможа прамаскоўская апазіцыя, то Арменія стане ператворыцца на вельмі небяспечнае месца для уціканства ад вайны, ад палітычных рэпрэсій. І в такому выпадку трэба было бы думаць, куды цікаць далей. Мне такое, да, говорили. С Сакартвела мы уже сбежали, доведется теперь бежать з Еревану. Але такого, на шчасце, не сталося. І трэба прямо сказаць, што перамога апазіцыі на гэтых выбарах, прамаскоўскай апазіцыі, пра іншую можна там акрэма сказаць, калі цікава. Цікава, конечно. Яна бы прывяла к тому, што, фактычна, там Арменія ператварилась бы там на Сакартвела, на Казахстан, на Беларусь в дзейкай степені, і так, сюды бы забаронена было бы ехаць. Але перемога Пашыняна, яна абсалютна развеяла ўсе гэтыя жахі, і уже нават в тех каналах, якія павязаны з Пашынянам, заверили людей, что все будет и надалее спокойно, что вы можете надалее заставаться в краине, никаких преследов, никаких репрессий не будет, и мы рады усіх бачить. Наколькі я ведаю, что пан Дмітрый, он ведает про одну историю, где уже беларусу пашанцувала. Так, я так разумею, ты мне даешь подачу, чтобы я крышечку рассказал про гэта. Так, расскажу. Я сустракаў 1 чэрвеня беларуса, якого дэпартавалі з Сакартвела, ён узгадваць себе не пагадзіўся па імя, хаця насамрэч все, хто хацелі, і так ведаюць, хто ён такі. Рэальнасць тым, што ў гэтага чалавека ёсць две крыміналкі. Адна з іх свежая 2025 года, і ён у вышуку. І па ўсіх ранейшых правілах его б затрымалі, да, его б не выдалі в Беларусь, не дэпартавалі, але як мінімум на некаторы тэрмін просто абавязаны былі бы затрымаць. І правёў бы ён хаця б 1 дзень за кратамі.
І вось гэтага не адбылося. Больш таго, не было нават допыта зварнуць в аэрапорце. Его просто пратрымалі крыху больш за гадзіну, забраўшы пашпарт, нічого не распытвае, нічого не кажучы. Потым, калі ён уже думаў, што вось зараз его ведуць распытваць, ему просто в кабинку отдали пашпортной контроле, пашпорт поставили, штампик отдали, выбачились за затрымку и отпустили в Ереван. Гэта першы такі выпадак. Ён, як па мне, вельмі паказальны, што штосьці прям на справе мяняецца. Не на словах, а на справе. Ну, працягвай. Я ж так думаю, ты яшчэ багато чого хотів розказати. От розкажи про ту частку опозиції, яка не промосковська. Що гэта за яна такая? Ну, як я уже казав, що на виборах в Арменії брали участь 18 партій і блоків. Здебільшого та опозиція, ну, нават опозиція в лапках, калі ее так можна назвать, тому що яна не має нічого спільного з захистом інтересів армянського народу та захистом армянської державності, але так само в виборах брали участь і дробні проєвропейські партії, які критикували уряд Пашиняна за повольность, за то, что немає жесткого кончаткового разрыва с Россией, за то, чтобы больше шпритків шляхом доєднатися до Європейського зв'язу. Але треба визнати, що яны не мали суттєвої фінансової підтримки, яны представляли собою невеликі групи інтелігентів, які скоріше використовували гэті вибори про свої партії, там, наприклад, партія во ім'я Республіки, це просто партія Республіка, Хандра Петутюн, яны скоріше використовували вибори як платформу для пропаганди своїх прогресивних поглядів серед армянського насельництва. І частка гэтих партій адразу після виборів яны павіншували Ніколу Пашиняна з перемогою. Тобто тут дійсно така навіть конструктивна опозиція, скоріше так можна сказати, яка в деякій мірі працювала і на користь владі. Ну, зрозуміло. Але дійсно тут треба визнати, що я думаю, що ми тут багато говорили про гарне, треба сказати трошки і про погане. Что ж, давай скажем. Ну, давай зробим маленький перепынок в этом. Я прочитаю комменты. Буде, як быццам такі Рубікон паміж добрым і кепскім. І потім протягнем. І потім третій блок, який я так само хочу тебе розпитати. Подозрюю, що ти про його так само зможеш сказати. Так... Вось хтосьці прыйшоў нават «Слава Украіне, жыве Беларусь» камент оставіў. О, вось пытанне, што Пашинян, што Зеленскі, боты, пара, сароўскае выкармліванне. Я па шчырасці штосьці не до конца зразумеў. Я зразумеў. Но мой суведучы сённяшняга стрыма зразумеў. Ну, адкажы гэтаму каментатару і патлумач тым, хто не зразумеў, што гэта прям закидон. Ну, Джордж Сорос – гэта вядомы амерыканскі мільярдэр, які активно підтримував кольорові революції по всій Європі. І російська пропаганда його вельми не любить. Ну, в принципі, гэта людина доволі погана, але російська пропаганда його критикує не за то, за що треба. І в даному випадку гэта просто образливий коментарій проти Зеленського та Пашиняна. То есть это... Написаний в дусі російської пропаганди. Магчыма, што значыць расійскі бот. Я, до речі, зараз погляжу, якой мовай. Да, прикольно, але написано по-беларуску комент. Не, ну такие... Як апошні камент, конечно, з матюками читать не вельмі, але ну халера з кім, я прочитаю прямо в оригинале.
Вельмі шкада, калі людзі прям такім спосабам Лепш без пішуць. мат. Ну, давядзецца, на жаль. Ніхуя сабе палітычны звідкіль вы схаваецеся. Адсюль мы, і хавацца нам няма чаго. Да. Але зато паказвае ўсё, што і украінцы мой стрым таксама глядзяць. На рэдкасць багата людзей пастаянна сёння глядзіць стрым, што вельмі класна і вельмі прыемна. А падабаек мала спадарства, падабаечкі і каменты ад вас чакаю. І пытанні. Бачыце, чалавек гатовы адказваць на пытанні толькі так. Ну што ж, пара добрае мы пагутарылі, а цяпер пра кепскае. Пра кепскае. Па-перше, гэці выбары паказалі тое, што дзейсна проармянскай прагрэсіўнай апазіцыі в парламенце не будзе. Усе гэці партіі, які крытыкували уряд Пашыняна зліва, яны атрымалі каля 1 і нават менш 1%. І в парламенце партыі Пашыняна грамадзянскай дамове давядзецца маці справу толькі з 2 прамаскоўскімі блокамі. І гэта праблема ў тому, што ясна рэч, што в будь-якой краіне ёсць людзі, якія не любяць владу. Гэта аб'ектыўны факт. Ну, это нормально. Так, в Ереване таких людзей асабліва багата. Тут грамадзянская дамова атрымала менш за все адсоткаў. Ну, гэта абсалютна прыродна. А калі ведаеш, што колькі? Ну, у раёне 40, магчыма. І в Норнорке, до рэчы, шмат мала. Ну, раз уже ты ведаеш такую інфу, то агучвай. Норнорк, калі хто не ведае, это тое месца, той мікрараён Еревана, в якім я цяпер жыву. І колькі ж в Норнорку? Ну, яшчэ агульных дадзенных немає, але мы ведаем, што каля 30, па акрэмым дзелянкам выбарачным каля 35% і на ўзроўнях з моцнай Арменіі. Вот так, я, значит, сейчас живу в асяроддзі аматараў рускага света. Ну, фактычна так. Блин. Ну, спадзяюсь, я проживу дастаткова доўга в таком асяроддзі. Праблема армянскай улады в тому, што яна не стварыла такого дзейсна моцнага праекта канструктыўнай апазіцыі, які бы мог бы адцянуць незадаволеных ереванскіх грамадзян от промосковских партий до таких оппозиционных проевропейских партий. Потому что, ну, треба вызнать факт, что не все люди, які голосовали за моцную Армению, яны там аматары российского свету та іншых кепских речей. Было просто багато людей, які подпали под пропаганду, які там подпали под негативний вплив і голосували просто на зло Пашиняну. Потому что знали, что моцная Армения пройдет в парламент, и таким чином хотели выразить свой протест. И калі бы там дійсно была бы моцная проевропейская партия, іншая, там, магчыма, сацыял-дэмакратычная там, ці сацыялістычная, гэта бы, на мой погляд, інстытуцыйна на будучню вельмі бы укрепила бы позиции армянской державности и прискорило бы шлях до Европейского звязу. Тому что, наприклад, в Республіці Молдови, на якую, на мой погляд, треба орієнтуватися в нашому випадку, і... Ну, хутчэй за ўсё не в нашем, а в армянском. В армянском Мы випадку. все ж не громадяне. Да, тому что, ну, то, что відбувається в Молдові, гэта фактично то же самое, что будет відбуватися в Армении праз там 5 годов, магчыма, нават раней. И там якраз есть в парламенте основная правачая партия, это партия Дії та Дії Солидарности, и так само есть невеликая социал-демократичная проевропейская оппозиция. Ось, калі бы гэта было бы в Армении, гэта было бы вельмі добра для ее розвитку. И гэта что стосуецца оппозиции. Таксама трэба сказаць яшчэ про вынікі выбораў. На гэтых выборах грамадзянская дамова якраз пра свае памылкі
про які мы якраз я раней толькі што казав, яна атрымала каля 50%. Гэта дзекалькі меней, аніж прагнозавалася. И до выборов я чув про 65%, про 58%, про 60%. Тобто прогнози були більш позитивні, і навіть були розмови про отримання конституційної більшості, чтобы можно было змінюваць Конституцыі. Але, на жаль, калі мы атрымалі ўжо рэальныя вынікі, гэта не атрымалася. Гэта паказвае дзекалькі негатыўны тренд, што кожныя выбары, рэйтинг партии Пашыняна, ён падае на 3%. Тобто база у них яшчэ вялікая электаральная, але ёсць дзейкая втома, ясна рэч, уже ад 8 гадоў іх влады. Ёсць там сацыяльныя праблемы, ёсць праблемы з транспартам в Ереване. І гэта ясна рэч, што відбуваецца незадаволенне. І калі грамадзянская дамова плануе і надалей кіраваць Арменіяй, там, і весці ее па шляхом дэмакратычных рэформ і Евразвяза, то, ясна рэч, з гэтым трэба штосьці рабіць. І калі мы сёння падзівімся на рэакцыі армянскага суспольства, на рэакцыі, там, напрыклад, нашых грамад, там, украінскай, беларускай, яна аптымістычная, але аптымістычна стрыманая. Зноў жа, я б тут раздзяліў беларускую, украінскую, пра расійскую я просто нічого не могу сказаць, таму што не падтрымліваю нават малейшых сувязей. Мне не цікава. Я могу сказаць, хаця это уласціва беларусам, але беларусы нашмат больш насцярожаныя, і больш таго, большасць беларусаў дагэтуль лічаць Арменію умоўна бяспечнай краінай. Я пакуль сваё меркаванне нават не магу до конца сказаць. Год пакуль што паказаў мне, што в плане дэпартацыі, выдачы это бяспечная краіна. А вось в плане нарвацца на аматараў рускага света і дэзерціраў, прабачце, в Сакартвэла я з такім не сутыкаўся. Ось пра гэта я і кажу, што в параўнанні з выбарамі 21-го года дискурс армянський, ён амаль не змяніўся. Тобто знову за прамасковскія партії прагаласавала, як і тады, каля 40% насельніцтва. І тут не было резкого зсува в іншы бок. В іншы бок. І гэта таксама трошки негативний фактор, який треба мати на увазі. І я кажу, опять-таки, що ось сьогодні розмовляв з людьми, які там і спрацювали з штабом громадянської домови. Люди очікували на лепший результат, хоча б на 10%. Але гэтага не адбылося. Гэта азначае, што лёгкай перамогі над сіламі зла не будзе, што яшчэ багата бруднай працы, што яшчэ багата в рэспублікі рэакцыйных сіл, якія хотят там павернуцца в царскую Россию. Ты загнул, конечно. Фактично в новый рэйдишн царской России. И гэта означает, что будзе складна, будзе барацьба, але с памяркованым аптымізмам мы можем сказаць, што гэта барацьба, яна все ж закончится перамогай прагрэсіўных сіл, але магчыма не так швидка, як мы бы хотели. Зразумела. Я думаю, вельмі цікавая інфа, якую сёння мы змаглі даць маім гледачам. І то, што ў мяне нарэшце зноў хтосьці в эфіры таксама паўдзельнічаў, гэта таксама асабліва прыемна, і давно такога ў мяне, на жаль, не было. Самае цікавае, як мы пачалі гаварыць пра кепскае, адразу
вельмі шмат людзей адвалілася. А давай спрабуем мы яшчэ перакінуцца на одну тэму. Калі можаш, раскажы такую штуку. Вось я разумею, што гэта закідон ад Лукашэнкі быў, але тым не менш, ось ён выдаў, што каму патрэбна тая Арменія, акрамя нас. Так вот раскажы, а якое значэнне ў прынцыпе ў сваім рэгіоне у туташнім мае Арменія? Яна што прям рэальна нікому не патрэбная? Пан Лукашенко, на мой погляд, Ой, як ты яго прям ветліва назваў, ну ладно. ну, з падрам не мажу, прабачце, панам мажу. Я б таварышам яго назваў, Не, ну таварышам ён зовсім не являецца. Па сваім перакананням, ён куды бліжчэй до якіхось польскіх паноў, які знішчывала беларускае насельніцтва. І Ой, прабач, пераб'ю. Я просто в своем покое в гуртожитку записываю эфир, поэтому, калі якія-то сбоку гуки, не звяртайце уваги, гэта ніхто не ломится до мяне, в Армении такого не назираецца, и крутить тут прямо сейчас в эфире нас никто не будет. Ну, давай про потребность Армении и, блин, про Лукашенко. Ён жыве в уявлениях нулевых десятых годов, кады... Я б сказал 20 стагоддзя. Ну, 21-го. У выпадку Армении нулевых десятых годов 21-го стагоддзя, калі Арменія з яе прамасковскую владаю дійсно не была никому патрэбна, акрамя России та белорусского режиму. А теперь? А теперь, ну, трэба вызнаць, што свет, ён зменьваецца пастойна. І сучасная влада Армении, яна зрабіла ўсё, чтобы інтэграваць Армению в световую гаспадарку. Калі ранейше Армения знаходилась в блокаде с боку Турэччыны та Азербайджану, то сегодня уже активно обмерковываются розныя торговельные шляхи, например, ведомый усім тріп на паўдню Армении паміж двумя частками Азербайджану, які там зможа павязаць Европу та Центральную Азию, там і іншыя краіны. І Армения, калі казаць словами Пашиняна, яна перетворилася с закрытого места, с дедлока, на crossroads, на перехресце розных шляхів. І гэта азначае, што сёння з кожным годам, асабліва пасля канчатковага урэгуліравання всех пытанняў з Турэччынай та Азербайджанам, яна будзе маць значна большую роль в световой гаспадаркі. І за рахунок диверсификации гаспадарки, яку проводит уряд Пашиняна, Армения, яна пачынае дійсно граць великую роль в региональной политике, та и нават в европейской политике. До Армении, опять-таки, вельмі высокая увага прикована с боку Европейского звяза. Я уже казав про то, что в Ереване в мае пройшов саммит европейской политичной спільноты та саммит Еврозвяз Армения. Гэта паўднёвы Кавказ, гэта максімальна зараз перспективный напрямок для інвестыцый, і в рамках борьбы паміж российским светом та европейским звязом ясно, что Армения гэта один из боков, один из галоўных центров гэтай борьбы. И я думаю, что после того, как канчаткова Украина, Молдова вступят в Европейский звяз, основные баталии будут уже у нас на Паўднёвым Кавказе. И в будущем мы еще больше будем учуть про вагу Армении в гэтым свете. Зразумела. Ну что ж, вельмі цікава было тебе послухаць. Дзякуй вялікі за такую падрабязную і структураваную інфу.
Вельмі было прыемна, што аграменная колькасць людзей мяне сёння паглядзела, што для мяне зноў нечакана, які тое, сколькі мне паглядзела учора. А вось падабаек, на жаль, мала хто будзе глядзець в запісу. Калі ласка, напішыце каменцікі. Хацелі б вы гэтага хлопца яшчэ на розныя тэмы, каб я запрашаў, ці не хацелі б. Чакаю падабайчык. Спадзяюсь, добавится у меня подписчиков. Только не забывайте, что коли вы с Беларуси, то не ставьте ни подобайку, ни коммент, не оставляйте, не подписывайтесь. Потому что крыху больше за месяц мой канал признали, экстремистским. Ну, вот працую, спробую максимально оправдать звание экстремиста. С вами был я, Зухзмитер, был Максим, еще вучыцца, але малады палітолог. І да пабачэння, да новых сустрэч, даражэнькія.